Івашка. Ён капітан команды, 7 Евген Дунаев, номер 10 Андрей Скворчевский, 11 Дмитрий Свириденко. Ну что ж, у нас лічаныя просто імгненні застаюцца да пачатку гэтай сустрэчы. Давайте адразу я скажу про тое, што у нас у турнірнай каманд конструкцыі БЧ знаходзіцца 17 гульняў і 27 заліковых балаў. У гэтых матчах каманда Александра Савінцева назбірала. На 8-й прыступцы, як вы разумееце, напрыканцы вось гэтай самай васьмёркі, якая ўводзе ў плэй-офф, ну, на гэты дзень, на гэтую хвіліну размяшчаецца на 8-й пазіцыі дарожнік, 17 матчаў і, адпаведна, 24 балы, як вы разумееце, вось на 3 меней, чым у сённяшняга саперніка дарожніка. Распачалася гульня з мячом Андрей Скворчевский. Ну і першы удар па варотах можа зараз адбыцца, аднак тут дзве адзінаццаткі у нас у гэтым супрацьстаянні сышліся. Ужо, ў прынцыпе, Роман Мокін мяч выбівае вось пад нагі Дмітрия Свириденкі. Ну і у нас будзе першы стандарт у гэтай матчы, у гэтай сустрэчы, і Валерый Івашка будзе вось з вугла пляцоўкі разгульваць. Удар па варотах Андрей Скворчевский наносіць. Ну і там ці то ў Паўла Кнігу, ці то ў свайго ж партнёра па камандзе трапляе Скворчевский гэтым магутным ударам. Ну што ж, я думаю, гэтыя першыя хвіліны дарожнік, канешне, па-гаспадарску павінен правесці, і каманда Валерыя Дасько гэта робіць. Еўдакімаў не маў яго працягу гэтай атакі. Нарэшце ён робіць перадачу на Кнігу, і той мяч все ж таки страчвае. Ён сыходзіць за бакавую лінію. Ну і адразу ж не спяшаецца Евген Дунаев. Робіць пас на свайго капітана. Івашка зноў на Дунаева. Дунаев Івашка. Ну і тут прэсінга ад гомельскай чыгункі. Мяч урэшце рэшт да Кірыла Падабеда даходзіць. Ён закід робіць у напрамку Андрэя Скворчевскага. Ну і крышачку все ж таки занадта моц. Мяч галкіпер дарожніка адправіў наперад. Ну, неблагі тэмп, в прынцыпе, трэба сказаць, каманды бяруць вось на гэтых першых хвілінах нашага супрацьстаяння. Хочацца мне, безумоўна, верыць у тое, што яно атрымаецца з усіх пунктаў погляду, з усіх бакоў, вось з якога не вазьмі, і ўсё у нас тут будзе добра ў плане зместу і якасці футзала. Вельмі хочацца, канешне, на гэта спадзявацца. Хвіліну і 19 секунд ужо нашы калектывы правялі тут вось на утульным паркеце спорткомплекса «Мапіт». Закід зноў наперад на Скворчевскага. Стоўба ён выконвае, безумоўна, функцыі. Гэта, у прынцыпе, вельмі знаёмая роля для Андрэя Скворчевскага, лідара каманды дарожнікі. Ну і вось ён яе імкнецца выконваць належным чынам. Вось адразу ж мы памятаем на першых секундах мяч ён вось туды адправіў і зараз адправіў на партнёру і зараз б'е па варотах. Удар! Ужо это такая так званая абаротка у нас у выкананні чыгуначнікаў гомельскіх адбылася, і удар Максім Еўдакімаў нанёс. Гэты удар прымае на сябе галкіпер. Так, у нас з вами яшчэ адзін удар, і было вельмі небяспечна. І зноў гэты удар Максім Еўдакімаў наносіць. Актыўнічае вось на другой хвіліне нашага матча 8-й нумар БЧ. Зноў ён зараз з мячом. Открывается там Книга, ну, Скворчевский пільма за ім сочыць, подключается до атаки Артём Петухов і б'е у Скворчевскага. Ну, ведаеце, крыху так галкіпер рызыкаваў, вось так гуляючы. У прынцыпе, гэтыя ўсе падключэнні тых, хто бароніць вароты, імі нікога, напэўна, нельга здзівіць. У мінулым туры нашага чэмпіёната, як вы памятаеце, вось якраз такі гол галкіпера ВРЗ Юрыя Дзегцярэнкі прынёс перамогу ў гомельскім дэрбі ВРЗ. Ну вось, можа быць, падглядзеўшы і упэўніўшыся у тым, што вось галкіперы могуць коллеги яго по амплуа вось таким чынам дзейнічаць, нават перамогі сваім камандам прыносіць. Зараз
Артем Петухов вось пайшоў наперад, прабіў, ну балазе, што трапіў у Скваршэўскага, і ўсё спакойна для варот гомельскай каманды. Новыя футболисты зараз у нас на паркете. Удар по воротах моцны наносит Владислав Шила, футболист гомельской команды. Ну, ведаеце, так ён проверил на трываласць свайго соперника. Ім выступіў Данат Лужкоўскі, 8 нумар. Вось якраз таки у яго мяч і трапіў просто у корпус. Арчыўся без спірацца в углавы ў яго выкананні. Было зноў-такі небяспечна на Владислава Шилу. Перадача ўжо абаротка Дарожніка. Трэба біць па воротах. Мяч соскоквае, звальваецца з нагі ўсё таго ж Даната, даруйце, Лужкоўскага, і сыходзіць. Вось ён за лінію ворот. Ну, в прынцыпе, неблагі контрвыпад. Калі б трапіў у створ ворот Лужкоўскі, былі б, канешне, у Артема Петухова праблемы. Максим Конаў, вось новыя футболісты на паркеце. Ужо я пра гэта гаварыў. У складзе адной і другой каманды Конаў, Себесквірадзе. Ну і вось зараз з мячом пакуль што не бачу, то гэта 7 нумар, гэта Кірыл Асіноўскі. Зноў Асіноўскі з мячом. На Конова гуляе, Конов справа, б'е па воротах у бліжні верхні вугал. Расіянін мяч накіроўваў, але не трапіў. Усё ж такі, ну што ж, дынамічна наша сустрэча развіваецца. У прынцыпе, усіх нас гэта павінна радаваць. Мяч у руках Кірыла Падабеда. Сыходзіць ён за бакавую лінію, аут для БЧ. Ну, крыху так зараз я адхіліўся ад таго, што ў нас на паркеце адбываецца. Паглядаю у чат нашай трансляцыі. Да, Даніл Лужкоўскі, даруйце, калі ласка, не вычытаў як следует у протоколе. Даніл, конечно, Даніл, даруйце яшчэ раз. Я думаю, што і сам футзаліст не будзе асабліва крыўдзіцца. Распачынаюць футзалісты Дарожніка атаку ад сваіх ворот. Занадта моцна мяч адправіў вось дыяганалю такой Евген Дунаев. І цяпер ужо футзалісты ў белай форме яго кантралююць. Асіноўскі, зноў-такі сябе Петухоў тут прапановвае. Мяч у галкіпера БЧ. Ён ужо з ім на чужой палове. Вяртае назад Шилу. Ну і удар моцны наносіцца вось здалёк. В прынцыпе, выпрабоўваў галявое шчасце зараз Кірыл Асіноўскі. Ну, занадта моцна і недакладна. Ну, можа быць тое, што моцна, гэта не так і блага. Вось што прабіў ён вышэй створа, гэта, канешне, такое сабе. Дунаев, Цвірко. Закид на Скваршэўскага не праходзіць. Спіспірацца тут якасна гуляе. Грузін направа на расіянина. Конаў б'е, трапляе ў Цвірко. Яшчэ адна спроба сітуацыю зрабіць небяспечнай ад Конава. Скваршэўскага тут ад мяча адцясняе Владзіслаў Шыла. Класна згуляў 23 нумар БЧ. В прынцыпе, вось па гэтых першых ужо амаль што 5 хвілінах мне вельмі падабаюцца яго дзеянні. Да, стаў я пра чат нашай трансляцыі гаварыць, ну, по-беларуску, таму што я працую на беларускай мове, так што можаце гэтыя пытанні, сябры, не задаваць. Каго раздражняе, нічога вам не перашкаджае проста выключыць гук. Алена Марцинкевич, БЧ вперед, удачи, победы. Ну, вось ёсць, конечно, у наших заўзятараў, у наших гледачоў YouTube-канала Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футбола схільнасці вось падтрымліваць тую ці іншую каманду. І вось
такая зараз атака, ось под гэты месседж Алены Марцінкевич. Атака якраз таки БЧ. Класна было згуляна. Ну і ось гэтую атаку вянчаў ударом, правда, недакладным Роман Мокін. 6-я хвіліна нашай гульні ідзе. Пакуль што лік у нашым матчы 16-го тура не адкрыты. Асмалоўскі. І тут вось такі націск Асмалоўскага ад Паўла Кнігі. Рэшт арбітры фіксуюць парушэнне правіл ад капітана БЧ. Гэта першы фол у нашым матчы, ну і, адпаведна, першы фол гомельскай каманды. Тут занадта актыўна сябе паводзіў Павел Кніга. Ну, перастараўся, такое таксама бывае. З мячом футбалісты Дарожніка, падаецца, узвіншваюць яны тэмп гэтай гульні. Мяч сыходзіць за бакавую лінію і дастаецца гомельскім гульцам. Роман Мокін. Папярычны пас. Еўдакімаў глядзіць наперад, ну і не паразумеліся. Зараз Мокін з Еўдакімавым, Асмалоўскі будзе мяч уводзіць у гульню. Даніл Лушкоўскі таксама у гэтым квартэце Дарожніка зараз на паркеце. Кірыл Рашкоў пад 4-м нумарам. Ну і яшчэ аднаго футзаліста не бачу. Да, гэта вот 9-й нумар. Мне падаецца, зараз разгарнуцца яму ўсё ж такі не далі. Да, Олег Грыцук. І пачынае БЧ ўсё з самага пачатку, са сваёй паловы. Еўдакімаў. Открываецца пад яго партнёр. Гэта Мокін. Выхад сам насам тут не адбываецца. Ўсё ж такі, бо своечасова вельмі пакідае вароты Кірыл Падабед. Ну і, в прынцыпе, з-пад ног Паўла Кнігі. Да, вось зараз на паўторы вы, сябры, можаце пабачыць. Дзякуй вялікі нашаму аператару за гэты паўтор, што Падабед, у прынцыпе, у час выйшаў і апярэдзіў Паўла Кнігу. Ну і самааддана, самае галоўнае, згуляў. Першы нумар Дарожніка. 6:36 гуляна ў першым тайме. Мокін з мячом. Адкрываецца справа. Еўдакімаў мяч атрымлівае. Зноў Мокін. Ось так выштальцона гуляе Роман. Ну і на яго перадачу адразу следуе у падзенні ўжо Роман Мокін. Там імкнуўся мяч проста-такі занесці ў вароты, але не атрымалася. Ну, перадача, напэўна, проста, ну, крыху была моцнай. Не ў такт, што называецца, развіццю гэтай атакі. Перадачу ўжо з аўта робіць на партнёра Мокін. Мяч не даходзіць ні да кога. Цяпер даходзіць да ўсё ж таго Кнігі. Мокін спінай да чужых варотаў. Трэба забіваць удар. Самааддана цяпер ужо гуляе, заступаецца за свайго галкіпера, якраз такі Даніл Лушкоўскі. Класныя дзеянні 8-го нумара. Ну і, в прынцыпе, напрацаваў ён сабе на паўзу, на перадышку і адпраўляецца туды бліжэй да свайго трэнера. Вось, да, Валера Дачко, Себесквірадзе. Асіноўскі. Зноў на Грузіна. Пас назад. Артём Петухоў. Галкіпер ідзе наперад. Себесквірадзе аддае мяч, і Петухоў справа там адкрываецца. Конаў злева. Конаў адзін дотык. Няблага, але не прачытаў. Проста не прачытаў гэтую перадачу ад Максіма Конава Кірыл Асіноўскі. Ну, такое, напэўна, можа адбывацца. Вось, можа быць, Кірыл не такі вопытны футбаліст, як Максім, да, і проста ён, ну, напэўна, не прачытаў гэтую перадачу. Ось які момант. Павінен быў, канешне, зараз забіваць Валер Івашка, аднак не паспявае ён да гэтай перадачы. Ну, просто літаральна некалькіх сантиметраў яму не хапіла. Себесквірадзе на правым фланзе. Дыяганаль да Конава не даходзіць. А не даходзіць з той прычыны, што Андрей Скварчэўскі гуляе тут надзейна і перарывае. И на Мокина. БЧ вперед. Денис Мазный.
Напэўна, так правильно чытаць. Вось нікнейм нашага карыстальніка. Балею за БЧ. Яшчэ адзін стрэл. Мяч сыходзіць за бакавую лінію. Шыла на Асіноўскага. Супраць Асіноўскага Яўген Дунаеў. Асіноўскі вось зараз б'е і забівае. Ну, колькі тут было да ворот? Метраў, можа быць, пад 18. Пад 18. І ўсё ж такі здолеў ён сысці ад Яўгена Дунаева. Дзве сямёркі тут сышліся і ў далёкі вугал. Бліскуша просто зараз прабівае. Вельмі і вельмі класны гол Кірыла Асіноўскага на 9-й хвіліне. БЧ такім чынам выходзіць наперад. Ну, давайте, сябры, я скажу про тое, што 3 кастрычніка мінулага года яшчэ у першым крузе чэмпіяната БЧ перамагла у Гомелі на родным паркеце Лакаматыва з лікам 4-2. І якраз такі вось у анонсе гэтай сустрэчы, які я даваў у тэлеграм-канале «Футзал Беларусь», казаў я пра тое, што на Мапедзе таксама падначальныя Александра Савінцева будуць імкнуцца паўтарыць той поспех. Ну і вось першы крок да здабыцця яшчэ 3 балаў БЧ робіць. Конаў. Перадача на левы фланг. Ну, гэта занадта высока. А ўсё таго ж Кірыла Асіноўскага адкрываўся там Уладзіслаў Шыла. Ну, вось, калі можа быць, крыху ніжэй мяч пайшоў, Шыла мог там і паразіць вароты галавой. Ну, не атрымалася. Такое таксама бывае. Амаль 9 хвілін у нас гуляна у першым тайме. Ну і давайте мы скажам, што дастаткова карэктна каманды футзалісты сябе паводзяць. Кирилл Подобед, диагональ, удар по воротах головой. Ну так уже прыйшлося цягнуцца до мяча. Якраз таки Данилу Лужковскому, тому акцентавана пробіць не атрымалася. Асіноўскі тут перадачу просіць Шыла. Асіноўскі гуляе на Себескверадзе. І малайчына просто. Зараз капітан дарожніка Івашка. Удар по воротах наносіць Яўген Дунаеў. Было гэта вельмі блізка да голу у адказ. Аднак толькі вуглавы зараз будзе. Да. Заступіўся там хтосьці з паплечніка Арцёма Петухова, і мяч якраз такі ад гэтага самага паплечніка сыходзіць на вуглавы. Будзе рабіць ці то падачу, ці то разыгрываць мяч Валерый Івашка. Розыгрыш пайшоў, удар па воротах левай ногой Андрэя Скварчоўскага. Гэта вуглавы. Ўсё ж такі там зачапіў, думаецца, Арцём Петухов гэты мяч кончикамі пальцаў. Што ж, яшчэ адзін стандарт. У нас экватор, в принципе, можно так сказать, першай паловы. Розыгрыш Дунаеў б'е яшчэ. Тут сыпаць просто імкнуўся Андрэй Скварчоўскі, аднак так просто вось прабіць праз Уладзіслава Шылу не атрымалася. Яшчэ адзін стрэл Скварчоўскага міма ворот. Ось гісторыя супрацьстаяння ёсць. Рыхтаваўся я да гэтага эфіру. 33 гульні вось да гэтай каманды ў чэмпіянаце Беларусі правялі. 21 раз БЧ была мацнейшая. І давайте глядзім атаку гэтай каманды. Вось дык момант. Зноў было вельмі складана зараз Кірылу Падабеду, але ён у гэтай сітуацыі ўсё ж такі сябе малайцом праявіў. Там Максім Еўдакімаў мог бліжні вугал мяч ўсё ж такі туды накіраваць, але не атрымалася. Мокін разгуляў мяч з Кнігам. Еўдакімаў на Петухова. Глядзіць, Арцём наперад, гуляе направа на Еўдакімава. Ну і тэхнічная хіба ад 8-го нумара БЧ. Дык вось, у гісторыі супрацьстаяння БЧ перамагла 21 раз. У 6 выпадках былі мацнейшыя футзалісты дарожніка, і яшчэ 6 гульняў скончыліся нічыйным сыходам. 85-109. Вось такая розніца забітых і прапушчаных мячоў. На пляцоўцы дарожніка каманды згулялі 16 разоў, 3 перамогі гаспадароў, 10 гасцей, і яшчэ 3 разы каманды гулялі у нічыю.
З'являецца зараз на паркеце под 14 нумаром Іван Ноўскі. Першая у нас чацвёрка БЧ на паркеце. Ноўскі гуляе на кнігу. То і б'е! І вось такі момант, толькі штанга зараз выратавала Дарожнік. Павінен быў забіваць Ноўскі. Контрвыпад Дарожніка. Бліжні вугал. Мяч накіроўваў. Это быў 18 нумар. Артём Асмаловскі. Ну і класна згуляў там ці то Мокін, ці то кніга, ушоў ось у падзенні, і мяч прыняў на сябе, быццам той самы герой Савецкага Саюза Александр Матросаў. Перадача налева на Еўдакімова. Ну вось так, правярае зараз Максім свайго саперніка паміж ног, аднак ні да чога асаблівага гэта не прывяло. Падабед вельмі хуценька туды мяч закінуў на чужую палову. Ну і ўсё трэба пачынаць спачатку зараз Дарожніку. Арышкоў, удар паварот! І такое таксама адбываецца ў нашым футзале. Ну такія, ведаеце, парадоксы бываюць. Арышкоў забіў. Ці то Арэшкаў, напэўна, ўсё ж такі націск так трэба ставіць. Да, 1-1 на 12-й хвіліне робіцца лік у нашай гульні. Ну і вось такая неспадзяванка, канешне, была зараз для Артёма Петухова. Не быў ён гатовы да такога развіцця падзей. Ну што ж, можам мы казаць, што вось на гэтай самай 12-й хвіліне каманды распачынаюць з чыстага ліста, з чыстага аркуша паперы. Пас Конава, безадрасны падабед. Ну і прэсінг зараз, прэсінг ад БЧ, глядзіце. За спіны дліна пайшла. На Спаршэўскага зараз гуляе Свірыдэнка, удар па варотах, Петухоў на месцы, Конаў. Не, мяч ж такі выйшаў там за межы гульнявога прастранства. Яшчэ да таго, як Конаў мяч туды выбіў наперад, просто не гледзячы. Вось такое подключэнне, да, гэта Свірыдэнка. Цягнуўся ён да мяча, ну і галоўнае, каб абышлося без пашкоджання. 12 хвілін 9 секунд згуляна ў нашай сустрэчы. Да, стаў я гаварыць пра колькасць фалоў. Ну вось усяго толькі адзін зафіксаваны, ён у пасіве БЧ. Ну, са Свірыдэнкам усё добра. Я думаю, што здольны ён гульню працягнуць. Не было парушэння правілаў. Спаршэўскі згуляў, у прынцыпе, в межах правіл, можа быць, дастаткова жорстка, аднак у межах правіл пры гэтым. Дыяганаль не чапляецца за мяч Кірыл Асіноўскі, аўтар першага гола у нашым матчы. Падабед закід. Зноў-такі на Дунаева, на Спаршэўскага. Цясніў Андрэя Арчоўса-Бесквірадзе і адразу ж гуляе Петухоў на Асіноўскага. Асіноўскі на грузіна. Конаў. Ну, вельмі пісьменна, ведаеце, можам гаварыць, абараняецца Дарожнік. І вось зараз не дазваляе Конаву прастрэліць футзаліст у зялёнай цішотцы. Футзаліст першай чацвёркі Дарожніка. Гэта быў Дмітрий Свірыдэнка. Тут тэхнічная хіба цяпер ужо ад Андрэя Скварчэўскага. Ведаеце, ну такі нетыповы момант. Андрэй ўсё ж такі у нас вылучаецца класнай тэхнікай, проста такі файнай. Ну вось бывае усялякае, што тут паробіш. Футзалісты БЧ з мячом. Асіноўскі гуляе на Бесквірадзе ў цэнтр. Той мяч перадае Шылу. Не чапляецца Асіноўскі. Кніга першы. Івашка. Направа Дунаеў. Глядзіць наперад. Не праходзіць пас ад Еўгена Дунаева.
напэўна, паміж ног імкнуўся ён саперніку гэты мяч пракінуць менавіта Асіноўскаму. Ну, не атрымалася. Падабед. Зноў вельмі моцны, зноў вельмі недакладны, як казаў класік Владзімір Навіцкі. 13-20 гуляна ў першай палове, лік 1-1. На гол Кірыла Асіноўскага на 9-й хвіліне адказаў Кірыл Арэшкаў на 12-й. Роман Мокін. Пас направа. Ноўскі на Кнігу. І вось, в прынцыпе, Гомеля тут можа ўсё атрымацца класна. Ну, калі б все ж таки мяч пайшоў у створ ад нагі Кнігі. Давайте яшчэ раз на паўторы паглядзім. Да, ось зрабіў пас Еўдакімаў на Кнігу. Кароткі. Можа быць, калі б Кніга ўсё ж таки заставаўся на нагах, то і забіў бы нават з вострага вугла, аднак ужо стаў завальвацца, цягнуцца да гэтага мяча, і пайшоў ён занадта у бок ад варот. Уздоўж бакавой лініі такі вось пас безадрасны ад Кірыла Арэшкава. Кніга на Мокіна. Ноўскі. І гэта недакладны пас чарговы. Перадаюць нам тут наши гледачы прывітанне з Казахстана. Ось у прыватнасці Дзяніс. Яўген напісаў: добра гуляе БЧ ў другой палове чэмпіяната. Які момант! І зноў такі гомельскія гульцы былі вельмі блізкія да таго, каб выйсці наперад. Давайте паўтор глядзець. Якая атака! Ну, крыху тут не хапіла. І зноў гэты у нас тандем Павел Кніга і Максім Еўдакімаў былі ў справе. Ну, крышачку мяч не дайшоў да Еўдакімова. Перарвалася перадача, і толькі вуглавы будзе, і замена. У нас Арчыл Себесквірадзе выходзіць зараз замест капітана БЧ Паўла Кнігі. Вуглавы Роман Мокін. Еўдакімаў. Открываецца Себесквірадзе. Мокін вылучаецца. Себесквірадзе б'е сваёй магутнай левай калатушкай, і тут яшчэ дабаўляў Максім Еўдакім. Ну, самі вы бачылі, што мяч зваліўся з нагі у 8-га нумара. Даходзіць гэты пас да 9-кі Олега Грыцука. Ну, і там, в прынцыпе, Асмалоўскі быў у падтрымку Грыцука. Грыцук згуляў, напэўна, не так, як таго жадалася Асмалоўскаму. Ён ішоў просто паралельным курсам. Петухов. Галкіпер шмат гуляе нагамі. Маю на ўвазе варатара БЧ. В воротах, конечно, отсюда не пробить. Атака левым флангом БЧ развивалася ад чацвёркі Арэшкова Кірыла. Мяч сыходзіць. Еўдакімаў будзе выконваць аут. Гуляе на Ноўскага. Зноў Еўдакімаў. Ну, зноў трэба сказаць, што Дарожнік вельмі пісьменна абараняецца. Ведае каманда Валера Дасько, што рабіць. Ох, тут такое вось сутыкненне вельмі непрыемнае для Даніла Лушкоўскага. Апынуўся на газоне, і там, напэўна, трэба, а можа і не трэба, вільгаць з гэтай самай падлогі прыбіраць. Можна гульню працягваць. Ноўскі. Перад ім сапернік. Так проста перадачу не зробіш. А вось яна все ж таки прайшла на Паўла Кнігу. Арэшкоў. Змаганне за мяч у цэнтры пляцоўкі вельмі азартнае. Грыцук, перадача, ну і трэба забіваць. Петухов малайчына выратоўвае. Ён зараз БЧ. Да, класны сейв галкіпера мы з вами толькі што пабачылі. Ну, працягваюць гаспадары мячом валодаць зараз, і гэты момант быў якраз такі ў Кірыла Арэшкова, таго футбаліста, які забіў гол у адказ. Мокін. Іван Ноўскі. Адразу ж вырушыў наперад Івану Ноўскаму
Артём Асмалоўскі, і такім чынам мяч адваяваў Артём Асмалоўскі для сваёй каманды. Івашка гуляе на Дунаева, зноў ветэран з мячом, глядзіць наперад Валер і трапляе ў Ноўскага. Для Дарожніка будзе аут. Першыя чацвёркі ў нас каманда зараз на паркет. У другой каманд трэба сказаць, што вось футзалісты Горак і у БЧ, і у Дарожніка забілі. Так што, в прынцыпе, ёсць вось гэтым стартавым квартэтам, што даказваць. Евген Дунаев. Пас ідзе на Свірыдэнку, Івашка, і гэта недакладна ад Валера. Да, зараз перапрашае ён перад Евгеном Дунаевым за гэты недакладны пас. Ну, што Евген Дунаев, што Валер Івашка, гэта вельмі дасведчаныя футзалісты. Канешне, яны ведаюць, што рабіць ім на паркеце. Вось толькі, можа, іх узрост, у прынцыпе, ўжо дзесьці не дазваляе вытрымліваць хуткасці, якія могуць прапанаваць флагманы нашага айчыннага футзалу. Ну, а ў Дарожніку яны свае поўнасцю і цалкам. Удар па воротах, ну, бліжні вугал, канешне, павінен быў зараз абараніць Кірыл Падабед. Ён гэта і зрабіў вуглавы для БЧ. Асіноўскі. Перарываецца перадача Евгеном Дунаевым. Дунаев супраць Асіноўскага. Нема парушэння правил. Арбітр быў вельмі блізка. Ну, вось бачым мы першы выхад Максима Нечаева под 88 нумарам у складзе БЧ на паркет. Петухоў. Закид якраз-таки туды на Максима Нечаева. Гуляе галавой спакойна Дунаев. На падборы першым аказаўся 11 нумар Свірыдэнка. Удар з Патшоўскага на месцы Петухоў. Максим Нечаев. Глядзіць наперад Асіноўскі. Ну і ўрэшце вось закід цяпер ужо пайшоў на Арчыла Себісквірадзе, але не даходзіць пас. Ну, проста беспамылкова у абароне. Ось у такія моманты маю я на ўвазе. Пры гэтым гуляюць Дарожніка. Другі фол БЧ мы фіксуем на 18-й хвіліне, толькі ён адбыўся. Ну і такім чынам Валер Дасько бярэ тайм-аут перад гэтым вельмі небяспечным штрафным ударом. Ну што ж, скончыўся гэткі хуткі тайм-аут, літаральна там хвілінку. Расказаў Валер Дасько сваім падначальным, што трэба рабіць. Ну і зараз спроба са штрафнога упершыню ў гэтым матчы выйсці наперад. Грыцук не б'е, а што Івашка. Розыгрыш Спаршэўскі на Івашку. Ну, ведаеце, так крыху бяздарна, што называецца. Зараз разгулялі гэты штрафны, і гэта фол, і гэта першае папярэджанне. Атрымлівае жоўтую картку капітан Дарожніка Валер Івашка. Ну, зрыў перспектыўнай атакі. У прынцыпе, вось за гэты бяздарны розыгрыш штрафнога вось такую цану давялося зараз заплаціць Валеру Івашку, цану жоўтай карткі. Ну, трэба было тут, канешне, гуляць вось такім чынам. Ну, галоўнае, што там траўму футзаліст БЧ не атрымаў, проста ўрэзаўся ён так вось у
Валера Дасько. Ну, дзякуй Богу, ўсё добра будзе са здароўем гэтага хлопца. Себесквера загуляе на Асіновскага. 2 хвіліны застаецца у нас да перапынку. Асіновскі змяшчаецца ў цэнтр, гуляе на Максима Нечаева. Себескверадзе на Шылу. Да, Денис Мазны, конечно, гэта менавіта былы гулец БЧ. Вось сочыць зараз за нашай трансляцыі. Денис, вітаю вас. Ваше прывітанне я ўжо перадаў з Казахстану. Вельмі, конечно, прыемна вас вось сярод нашай аўдыторыі бачыць. Алена Мартинкевич, Рома вперед. Ну, гэта, напэўна, на адрес Романа Мокіна Алена написала. Інна Мокіна таксама вось тут сочыць за нашай трансляцыяй. Дзякуй вам. Ну і Максим Беларусь вось вітае Дениса Мазнога. Ну што ж, працягвае БЧ атакаваць. Нечаев гуляе на Петухова. Петухов на Себескверадзе. Трэба вяртацца ў вароты. Мяч накіроўваецца ўжо ў вольныя вароты. Зараз і кім жа? Кирилл Рыжков, мне падаецца, гэта быў, но мяч сыходзіць. Все ж таки у яго з нагі... Не, гэта быў Даніл Лужкоўскі. Ну, мог ён, в принципе, зараз ужо апусцелыя вароты паразіць. Все ж таки рызыкуе вось так гуляючы БЧ і у прыватнасці Артём Петухов. Хаця гэта, конечно, вельмі эффектна выглядае, калі вось галкіпер на чужой палове падключаецца да атак. Ну, напэўна, узор вось у чэмпіянаце Беларусі у гэтым сэнсе якраз таки гульня Юрыя Дегтяренко, украінскага галкіпера ВРЗ, які ўжо, напэўна, даўно у Гомелі стаў гамельчуком, ну і беларусам, калі браць у цэлым. Закид, мяч трапляе ў рукі Петухова, той вяртае яго на Паўла Кнігу. Кніга супраць дваіх, это, конечно, было складана. Ну і падабед на Скваршэўскага, контрвыпад Дарожніка можа атрымацца. Скваршэўскі б'е з развароту і на месцы Артём Петухов. Класны сейв зараз на паўторы, да, нам дэманструе наш файны аператор. Удар, ну і вось так у кітку мяч за лінію ворот отправляя, ну, парируя, так бы мовить, Петухов. Закид на Дунаева занадто моцно и недокладно. Ну, поспешался, мне падаецца, все ж таки Даніл Лужкоўскі ў гэтым моменте. Ну, а цяпер ужо у простай ситуации мяч гомельскія футзалисты страчваюць. 11 секунд за завершение першай паловы. Ну что ж, калі падсумоўваць убачанае, я думаю, что мы можем быть вельмі задаволены тым, что адбываецца на паркеце Мапеда. Можа быць, галоў не так шмат, всяго толькі 2. Я нагадваю, что Асіновскі і Арышков забівалі. Ну, можа быць, яны, гэтыя галы будуць у нас уже у другой палове. Што ж, сябры, разам з камандамі мы адпраўляемся адпачываць. А теперь вернемся к юниорам. На минувшей неделе сборная Беларуси Ю-19 отправилась в Узду, где на базе спорткомплекса «Бриз» провела заключительный этап подготовки к отборочному турниру чемпионата Европы. Игорь Федоринчик и Павел Швайба вызвали на учебно-тренировочный сбор 16 футболистов, из которых в Португалию отправились только 12 игроков, 2 вратаря и 10 полевых. Мини-турнир отбора пройдет в Порту, где нашими соперниками станут сборная Португалии, с которыми сыграем 27 марта, с Францией поединок назначен на день позже, а завершим группу игрой с Казахстаном 30 марта. О том, какая смена подрастает в нашем футзале, в репортаже из Узды. Лучшие таланты нашего мини-футбола в прошедшие выходные собрались на сбор в Узде. Повод понятный. Впереди выезд в Португалию на отбор к чемпионату Европы. Мандраж отнюдь, а вот ожидание первого большого выезда присутствует. Подготовка к квалификации к чемпионату Европы. Вообще, 14 человек на сбор приехало, из них 12 будет сильнейших. Получается, 1 полевой минус и 1 вратарь. Вот тренируемся, готовимся. Не сильно, так сказал, мандраж есть. Но все равно, да, другая страна. Первый опыт для меня такой. Хочется показать себя всего. Вообще для меня это впервые. До этого
Я так особо никуда не вызывался из сборных. Ну, для меня очень приятно, что на меня положили взгляд, что, ну, дали шанс показать себя. Очень рад, что поеду на эти сборы. Ну, приехал на эти сборы и то, что буду выступать за сборную. Главный тренер сборной юниоров Игорь Федоринчик на собственном примере показывает азы футзала. Нынешняя сборная вся из большого футбола. А вот подпитки игроков с мини-футбольными навыками нам, конечно, не хватает. Правила, да, они плюс-минус выходят все практически из большого, потому что у них же у всех желание играть в большой футбол. А уже когда там в лет 18-17 понимают, что, в принципе, дальнейшей перспективы нет, так они тогда уже, ну, переходят на футзал, ну, хочет продолжать свою там карьеру, ну, не в большом футболе, так и в мини. А вот это перестроение, конечно, оно... Есть игроки, которые сразу впитывают, у которых есть определенный уровень большого футбола, и им легче адаптироваться в мини-футбол. Там только чуть-чуть в быстроте принятия решений, в мышлении чуть-чуть добавить, и все. А так техника там, в принципе, плюс-минус одинаковая. Там есть небольшие нюансы, там, что прием подошвой. Вот. А так удар, передача мяча, ведение, все же это как и в большом футболе. Поэтому, ну, есть люди, которые быстрее адаптируются, есть, которым надо время побольше. Парни не живут в самой Узде. Разместилась сборная в пионерлагере «Буревестник», что располагается недалече. Единение с природой и собственными мыслями. Вот что может помочь перед важными играми. Ну, вообще, коллектив у нас довольно дружный сложился. Типа, все друг с другом общаются, все друг друга понимают, все друг друга поддерживают. Хороший очень коллектив у нас, ну, в нашей сборной. Я считаю, что, ну, по дружелюбию мы, типа, очень хорошо. Ну, да, мы проживаем в лагере «Буревестник». Ну, условия хорошие для нас, ну, никто не жалуется. Здесь разные есть ребята. Есть, которые помладше, но такие по-спортивному более наглые, агрессивные, индивидуально. Там видно, что со школой именно большого футбола вот, вышли. И поэтому им чуть легче адаптироваться именно в футзале. Есть ребята, которые только-только вот делают первые шаги. Конечно, им чуть посложнее. Но в целом, как бы, они не первый год участвуют в чемпионате Республики Беларусь среди юношеских команд. Поэтому, в принципе, какой-то багаж у них и технический, и тактический есть. То, что сейчас в разгаре чемпионат среди юниоров, конечно, помогает. Лидеры сборной должны каждый матч играть на максимум. Хотя до этого тренировочного лагеря все приехали в разном состоянии. И здесь, в Узде, они должны донабрать. Ну, это 100% нас, ну, это от обычной нашей городской жизни, то есть не каждый день ты вот уезжаешь куда-то от родителей, там, тренируешься отдельно, соблюдаешь, ну, соблюденный режим, питаешься правильно. Ну, в обычной жизни повседневной такое, ну, не у всех происходит, не каждый, ну, не каждый себя чувствует профессионалом, а тут более все сделано под профессионалов, чтобы мы показали хороший уровень. Соперники нам достались самые серьезные. Португальцы, лидеры в футзале на протяжении многих лет. Французы тоже добавили, так же, как и казахи. Точно будет непросто. Соперники высочайшего уровня. Сборная Португалии, прошлый чемпион Европы, юношеской команды, вот этой У-19. Вот, поэтому, ну, сложно, конечно, и французы хорошие, сейчас подъем во французском футзале идет значительный, вот, и Казахстан тоже, достаточная группа, в принципе, очень довольно-таки хорошие соперники, все высокого европейского уровня, вот, ну, будем стараться подбирать правильные тактики на матч. Вот, а там уже игра покажет. Ну а так Португалия, да, очень сильный соперник, бывшие чемпионы, двукратные чемпионаты Европы. Будет тяжело, но будем биться, стараться. Но ставить задачу, кроме той, чтобы побеждать в каждой игре, было бы неправильно. Понятно, есть фавориты группы, но, как показывает взрослая сборная, все более чем возможно. Как говорит тренер, надо подходить с холодной головой, чтобы все получалось. Ну, надо уверенность показать, доказать, ну, чтобы на меня посмотрели в будущем, не опозорить сборную, ну и показать, самое главное, себя. Играть там на ничью или там, играть, чтобы не пропустить там больше 10 там, или 20 мячей, это, конечно, ну, неправильно. Мы будем настраиваться, играть со своих, отталкиваясь от своих сильных сторон, укажем на слабые стороны соперника, чем можно соперника удивить, вот, как можно там
вскрывать их, за счет чего. Вот. И уже вот это вот непосредственно на сборах мы наигрываем, нарабатываем. Важно заметить, что эта команда проповедует те принципы, которым следует и взрослая сборная. Если удастся воплотить все это на площадке, то это будет еще один хороший шаг для этих ребят. Преемственность – это просто прекрасно. В будущем нам необходима хорошая смена. Ну, мы стараемся прививать именно, да, такие принципы, какие в национальной сборной. Вот. Сейчас современный футзал именно диктует такие правила, что все играют активно, все играют активно без мяча, все играют в агрессивный прессинг в верхнем блоке, в среднем блоке. Сейчас уже, наверное, 80-90% команд отказались от низкого блока в позиционной обороне, поэтому и мы стараемся тоже играть в активный футзал, открываться активно без мяча, прививать вот эти моменты, агрессивно прессинговать. Вот, ну, стараемся идти в шаг с современным футзалом, поэтому прививаем ребятам именно такие, именно здесь, именно такие вот действия, которые играет и вот эти сборная Португалии, сборная Франции, сборная Казахстана, в принципе, все сборные.
што ж, сябры, лічаныя ў нас імгненні застаюцца. Ну, ўжо нават і не імгненні, а ўжо распачаўся другі тайм матча 16-го тура чэмпіяната Беларусі па футзале паміж Дарожнікам і гомельскай БЧ. У нас раўнавага на табло 1-1. Нагадаю, што лік адкрылі госці на 9-й хвіліне класным ударам здалёк Кірыл Асіноўскі паразіў далёкі вугал варот. Удар зараз Еўдакімова міма, але яшчэ будзе одна пагроза, яшчэ адзін стандарт будзе для БЧ. Так вось, далёкі вугал варот пад абедам паразіў Кірыл Асіноўскі. На 12-й Кірыл Арышкоў забіў ужо гол у адказ. Таксама там кур'ёзны дастаткова мяч атрымаўся. Такім чынам, вось чыгуначнікі гомельскія актыўна распачынаюць другую палову. У прынцыпе, яны такім жа чынам дзейнічалі і ў самым пачатку гульні. І адразу мне чамусьці вось нагадаўся учорашні паядынак таварыскі паміж футбольнымі зборнымі. Вялікі футбол маю на ўвазе, Азербайджан і Беларусі. Вось стартавыя хвіліны першага, другога тайму былі за падначальнымі Фернанду Сантуша, за азербайджанцамі. Ну, ось выціснуць нічога з гэтага у гаспадароў не атрымалася. Ну і беларусы, у прынцыпе, вельмі упэўненую перамогу здабылі. Няхай сабе і ў таварыскім паядынку з лікам 2-0 Забелін і Демченко у нас забілі. Хто не бачыў учора гэтую гульню. Ну і вось такая паралель прыйшла, што да, БЧ распачынае актыўна і другі тайм. Ох, у нас праблемы там у галкіпера каманды з Гомеля Артёма Петухова. Сутыкнуўся ён з сапернікам і зараз, канешне, патрабуецца яму дапамога. Кірыл Арэшкаў вось сутыкнуўся з Артёмом Петуховым. Канешне, не хацелася б траўмы. Давайте яшчэ раз глядзець. Ну да, у прынцыпе, гэта момант абсалютна гульнявы. Ніякага там наўмыснага дзеяння не было з боку ні аднаго з футбалістаў, каб нанесці траўмы. Ну вось, дасталося галкіперу БЧ. Будзем спадзявацца, што здольны ён працягнуць гульню. Канешне, вельмі б гэтага хацелася. 38 секунд усяго толькі каманды правялі на паркеце у другім тайме. Ну, ёсць, калі што, канешне, у рэзерве Михаил Зрубович у Александра Савінцева. Аднак не хацелася б, каб вось давялося так вымушана ў гульню уступіць рэзервнаму галкіперу БЧ. Все нормально там з Петуховым. Будзе ён працягваць. Ну і апладысменты з трыбун на адрас Артёма Петухова. Я таксама, канешне, далучаюся да гэтых самых трыбун. Я так разумею, што ўсё ж такі штрафны удар, спрэчны удар прызначаны арбітрамі. Гамельчукі пайшлі наперад, мяч страцілі. Ну і таксама цяпер ужо у сваю чаргу яго страчвае Андрэй Скварчэўскі. Дарэчы, ось у матчах паміж Дарожнікам і БЧ Андрэй Скварчэўскі вось за Дарожнік забіў ажно 15 галоў. 1,5 десятка трапных стрэлаў нанёс Андрэй Скварчэўскі. Ну і напэўна, гэта нікога не павінна здзіўляць. Все ж таки ўжо каторы год ён безумоўны лідар мінскага калектыва. Таксама за Дарожнік вось у матчы забіў Куцук 9 галоў і Еўген Дунаеў 6. У БЧ Константин Кускоў. Ну вось, ведаеце, не асабліва ён адстаў ад Андрэя Скварчэўскага. Яшчэ адзін класны момант. Зараз гамельчукі маглі забіць другі свой гол. 13 галоў у Кускова. Максим Андрыеўскі і Дзяніс Гумілюк забілі па 9 галоў. Ну вось, Кускова ў складзе БЧ ўжо няма, як і Андрыеўскага. І вось наконт Гуменюка ёсць у мяне сумнеў. Па шчырасці, вось так дасканала я не вывучыў заяўку БЧ.
на гэты сезон. Ну вось так давялося мне, в прынцыпе, змушана на гэтай трансляцыі працаваць, так што, сябры, хачу папрасіць у вас прабачэння, калі вось хочаце вы мне ну, папрок зрабіць наконт няведання мат-часткі. Вось па шчырасці, наконт Гуменюка не ўпэўнены. Можа быць, нават ні яго, ні Андрыеўскага, ну і ні Кускова няма ўжо ў складзе БЧ. Ну вось такія статыстычныя выкладкі я вам прапанаваў. Ну і, можа быць, вы ў каментарах мне падкажаце штосьці вось на гэты конт. Калі можаце, напішыце, буду паглядаць. Парушаюць правілы футзалісты гомельскай каманды. Это Кирилл Асиновский быў. І у нас па фалах 1-1. Я так разумею, што быў зафіксаваны якраз таки ў тым моманце з удзелам галкіпера і Арышкова. Вось фол на галкіперы. І гэта быў той самы першы фол Дарожніка ў другім тайме. Себесквірадзе, удар па воротах міма. Мяч ідзе. Класны розыгрыш. Кускоў скінуў. Кускоў, конечно ж, які Кускоў конаў на Себесквірадзе. І той у адзін дотык левай ногой, ну вось у створ не трапіў. 341 глядач у нас назірае на YouTube-канале Бамф за гэтым паядынкам. Сябры, канешне ж, падабаечкі вашыя нам вельмі неабходныя. Пастаўце, хто яшчэ гэтага не зрабіў. Ну і падпішыцеся на YouTube-канал Беларускай асацыяцыі міні-футбола ці футзала, як каму даспадобы больш. Асіноўскі злева б'е і трапляе ў Івашку. Аут для БЧ. Асіноўскі. Ну што, на Себесквірадзе пойдзе падача? Не, на Конава. Конаў б'е. Ну гэта, канешне, абсалютна без небяспекі для Кірыла Падабеда. Ну і галкіпер Дарожніка не спяшаецца. Мяч укінуў дакладна на Андрэя Скварчэўскага. Той спінай да чужых варот. Гуляе на Свірыдэнку. Івашка, зноў Свірыдзенка. І фол з боку Кірыла Асіноўскага. Другі фол БЧ ў другім тайме. Да, дарэчы, у мінулым туры, у мінулую нядзелю, атрымліваецца, ўсяго толькі 3 дні назад у нас адбыліся гульні папярэдняга тура. Ну і трэба сказаць пра вынікі каманд Ахкова, Дынама. Была слабейшая за Дарожнік. Вось тут у спорткомплексе Мапит гэтая гульня адбылася. 2-5 падначальныя Владимира Ігнаціка, якія ідуць ось у турнірнай табліцы вельмі высока, ажно на другой пазіцыі прайгралі Дарожніку. Ну а пра гульню у Гомелі, там было гарадское дэрбі, я ўжо казаў, БРЗ перамог 2-1. Александр Черно-белый. Кусков, легенда БЧ, мог еще принести пользу команде, но оказался не нужен. Вось такое поведомление пришло. Ну и протягивая Александр Черно-белый. Андрієвський давно не в команде, играл за Дорожник в прошлом году. Да, Александр, великий дякуй. Ну вось, таким чином свае скасовываю пробелы у ведані матчастки, а Гуменюк у России. Ну вось так. Дякуй, великий Александр Черно-белый. Мяч у руках Кирилла Падабеда. Гуляю налево на Дунаева. Занадто легко. Захотел Евген Дунаев пройти. Владислав Шила, конечно, на гэты выпад не повелся. Ох, Дунаев тут мог, конечно, проблемы принести своей команде. У выніку Максим Конов правілы парушыў, аднак ён не згодны з рашэннем рэферы. Спрачаецца з ім. Гэта трэці фол БЧ у любым выпадку. Іван піша, Дорожник малацы. Ну вось лік у нас 1-1. Нагадваю, 3 кастрычніка мінулага года ў першым крузе БЧ выйграў 4-2.
Петухов. Все з ім добра, можа ён гульню гэтую працягваць. Беспірадзе. Шыла открываецца. Уладзіслаў мяч атрымлівае. Конаў перад ім. Класна гуляе Конаў на Шылу. Ну і не менш класна у адборы Даніл Лужкоўскі дзейнічаў. Ну вось я таксама са здзіўленнем для сябе засведчыў, вось рыхтуючыся да гульні і ўжо ўзяўшы пратакол стартавыя рукі, што Вадзіма Лужкоўскага няма ў трэнерскім штабе, а ці даўно, сябры, таксама можаце мне напісаць у каментарах. Цікава, гуляе назад на свайго галкіпера Арчыўся Беспірадзе. Ідзе наперад Арцём Петухоў, на Конава налева. Зноў грузін. Ён можа на роўным месцы штосьці цікавае прыдумаць, пакуль што расхістаць. Вось тут не атрымліваецца саперніка, гуляе Беспірадзе на Шылу. Перахопліваюць мяч дарожнікі, трэба біць па варотах. Ну чаму гэта не робіць Кірыл Арэшкаў? Незразумела па шырасці Шыла на Конава і правілы парушаюцца. Да, гэта яшчэ адна жоўтая картка і папярэджанне Арцём Асмалоўскі вось за гэты фол атрымаў. Ну вось далучаецца ён такім чынам да Валерыя Івашкі, якому арбітры вынеслі папярэджанне яшчэ ў першым тайме. Алена Марцинкевич. Ребята, БЧ вперед. Макс Брайан, Кусков Гомеле в любительской лиге с Андреевским сейчас играют. Ну, вось мы даведаліся. Ну, на аматарскі ўзровень хлопцы перайшлі, атрымліваюць за завальненне ад футзала. Гэта класна. Еўдакіма, удар па варотах. Мяч трапляе, мне падалося ўсё ж такі ў кнігу. Грыцук, адзін дотык. Кніга тут у шапку не спаў. Роман Мокін. Закід пайшоў ад Ноўскага і толькі ў рукі Падабеда. Асмалоўскі. Толькі што правілы ён парушыў. Жоўтую картку атрымаў і трэба біць па варотах. Мог адразу за жоўтай карткай і па-іншаму сваё прозвішча ўпісаць у пратакол. Зараз Асмалоўскі. Яшчэ раз давайте паглядзім на паўторы. Класна ён там расхістаў Ноўскага і правай нагой. А можа, калі б левай біў з наска, то і трапіў бы ў створ варот. Зноў там нейкія у Арцёма Петухова праблемы ці што, незразумела. Зараз падышоў да галоўкі. Все с тобой добра, ну, Арцём Петухов даў станоўчы адказ. І так, вуглавы для дарожніка, ўсё ж таки там мяч зачапіў галкіпер. Мне падаецца, пасля класны момант у Арцёма Асмалоўскага трэба было, канешне, забіваць. Ну і дарожнік бы выйшаў наперад. 350 гледачоў. Дзякуй вялікі, сябры. Яшчэ адзін момант класны пасля вуглавога. Не, ўсё ж такі тут было складана. Свірыдэнку перагуляць Петухова. Свірыдэнка. І з мячом Ноўскі. Пас назад. Еўдакіма. Будзе біць, Максим. Не. Гуляе налева. Там ёсць кніга. Кніга можа прыдумаць цікава. Падае капітан БЧ без парушэння правіла. Абышліся падначальная Валерыя Дасько. Конкретно Арцём Асмалоўскі. Арэшкаў. Пас наперад. Грыцук перадачак. Это, конечно, ад яго задумывалася. Контрвыпад БЧ. Трэба забіваць. Ноўскі на Еўдакімова. Расчараваны і адзін, і другі футбалісты. Зноў-такі крыху ім тут ось гэтай чуйкі футзальнай не хапіла. Да, класны быў момант. Ну, канешне, калі б адрэагаваў на гэтую перадачу ад Ноўскага Еўдакімаў, быў бы класны удар па варотах. І невядома, чым бы тут усё скончылася. Ага, Кускоў яшчэ гуляе за Сялец у Магілёве, дзе трэнер Дмітрий Некрашевич, былы трэнер БЧ. Вось яшчэ одно паведамленне ад Александра Чорна-Белага. І так, у нас просто паўнютка інфармацыі вось пра тых гульцоў, якіх уже няма ў гомельскай камандзе. Ну, тут можна яшчэ і яшчэ іх згадваць. Ну і, дарэчы, давайте не забудзем, што Денис Мазны у нас тут сярод гледачоў. Таксама прыемна. Падабед. Амаль што тут галкіпер памыліўся, і памылка мае месца. Удар па варотах. Падабед на месцы. Выправіў сваю памылку.
Себесквірадзе без носка ў далёкі вугал. Ну, мне здаецца, кантраляваў Кірыл Падабец сітуацыю. Ну, крыху трэба, канешне, галкіперу супакоіцца. Зараз ён шмат таких непрадуманых дзеянняў робіць, спяшаецца. Трэба галкіперу все ж таки взять себе в руки. Себесквірадзе. Ну что, 1-1, сябры. Удар по воротам. Мяч трапляе у Валерыя Івашку. Не хочется говорить, что ідзе у нас гульня до першага гола. Вы зараз хто яго заб'е, то і выйграе. Аднак, ну, з кожнай праведзенай хвілінай на паркеце ось да такога, в прынцыпе, развіцця падзей, да такога сыходу можна рыхтавацца. Усім нам, хто назірае за гэтай гульнёй на трыбунах спорткомплекса «Мапід». Ну і, канешне, дзякуючы нашай трансляцыі. Ну вось, няхай сам Денис Мазны нам і адкажа, што ён робіць у Казахстане. Можа быць, працуе кімсьці. Няхай Денис сам адкажа, я не ведаю. З'яўляецца на паркеце у нас Артур Кондратович под 27-м нумарам. Упершыню, мне падаецца, вось у гэтай гульні разам з Максімом Нечаевым. Ну, Нечаева мы бачылі у першым тайме. Валер Івашка. Я яго Грыцуком, мне падаецца, у першым тайме не Грыцуком, а Цвірко, напэўна, 1 ці 2 разы назваў. Канешне, гэта няправда. Памятаю просто, што Валер Івашка з Цвірко вельмі доўга гулялі ў дарожніку. Ну і вось тут заблытаўся. Удар па варотах, б'е Івашка і трапляе ў Андрэя Спадшэўскага, у свайго ж гульца, сваёй каманды. Ох, а тут Кондратович вось так сустракае Валерыя Івашкі. Тут не было ніякага парушэння правіл, тут усё было па-джентльменску, аднак вось так жорстка дастаткова. Аут для БЧ. Удар па воротах Максіма Нечаева вельмі недакладна. Ось Денис Мазны цяпер просто ось пражывае пастаянна, я так разумею, у Казахстане. Ну вось і сочыць за сваёй былой камандай. Вось так! Грыцук! Не! Зноў такі своечасовы выхад галкіпера. Грыцук б'е ў Максіма Нечаева, трапляе. А там быў справа Андрэй Спадшэўскі. Чаму зараз Грыцук гэты пас не зрабіў? Вось можна на паўторы паглядзець. Ну вось там набягаў справа, бачыце вы, да? Андрэй Спадшэўскі пакаці і з выхадцам насам. І што ж там магло быць? Да, у нас замена галкіпера. Все ж такі ёсць праблемы ў Артёма Петухова, і ў гульню уступае пад нумарам 81 Михаил Зрубович. Да, все ж таки пашкоджанне, напэўна, ось у тым эпізодзе на пачатку другого тайма у верхавой барацьбе атрымаў Артём Петухов. Ну, зноў такі маю вялікі спадзеў на тое, што здольны ён будзе вельмі хутка аднавіцца, калі там сапраўды мае месца пашкоджанне. Себесквірадзе на Максіма Нечаева. Не было парушэння правіл. Спадшэўскі, можна гуляць зараз на свайго футболіста, і ў штангу трапляе Андрэй Спадшэўскі. А чаму ён не зрабіў гэтую перадачу на Артёма Смалоўскага? Вось гэта, сябры, нумар. Канешне, трэба было зараз забіваць Спадшэўскаму, і ўпершыню дарожнік выводзіць. Упершыню дарожнік выводзіць наперад у гэтай гульні. Там спрачаюцца арбітры з Александром Савінцевым. Ну, я ўжо адхіліў увагу. Ось пасля таго, як мяч адскочыў ад штангі, што ж там адбылося, ну, чымсьці незадаволены галоўны трэнер БЧ. У любым выпадку, у нас на 9-й хвіліне класны момант для сябе ствараюць футзалісты дарожніка, аднак не забіў Андрэй Спадшэўскі. Мяч у рукі забірае Падабец. Спакойна ўсё тут у плошчы ворот дарожніка на Грыцука. Не вельмі, канешне, зручны пас ад галкіпера пайшоў на Олега. Ну і мяч у чыгуначнікаў. Еўдакімаў. Кніга. На паркеце у БЧ першая чацвёрка. У дарожніка
у Дарожніка не першая. Тут у нас зноў-такі падзенне футбалістаў. Ну, нічога там не было. Сапраўды, я тут згодны з гледачамі на паркеце, якія вось зараз, конечно ж, каментуюць паміж сабой все, што адбываецца. Конечно, тут ніякага фола не было. 3-3 у нас, дарэчы, вось па гэтым паказчыку нашмат болей парушаюць правілы ў другім тайме каманды. Ноўскі гуляе надзейна і беспамылкова. Даніл Лужкоўскі закід вось так уздоўж бакавой лініі. Ну, мог, напэўна, больш удала згуляць 8-й нумар. Мяч страчаны ў простай сітуацыі гаспадарамі. Еўдакімаў. Мокін сябе прапановвае. Мяч ідзе да Ноўскага. Еўдакімаў. Ноўскі. Ну і вось цяпер можна разгортваць. Ну, дакладней згуляць ці то Еўдакімаў, ці то Мокін павінен быў больш хутка бегчы вось туды па фланзе, адкрываючыся пад гэтую перадачу. Зноў непаразуменне. Ну, яшчэ ёсць што адшліфоўваць футбалістам БЧ. Грыцук гуляе галавой. Мяч трапіў да Мокіна, і гэта аут гасцявы зараз будзе. Экватар у нас ужо і другой паловы. Ну, вось пакуль што абмяжоўваюцца каманды двума забітымі мячамі. Па адным з кожнага боку. Павел Кніга на Максіма Еўдакімава. Кніга робіць забяганне па броўцы. Ідзе перадача на Мокіна. Еўдакімаў, кароткі пас на Кнігу. Грыцук. Ну што, быў тут фол? Не, все спакойна. Мяч сыходзіць ад футбалістаў БЧ. Нагадваю, паміж камандамі ў турнірнай табліцы ўсяго толькі 3 ачкі. На столькі болей у футбалістаў з Гомеля. Яны на 6-й пазіцыі, на 8-й адпаведна. Дарожнік, ну і каманда Валера Дасько можа пазмагацца з УВД Дынамо, канешне, за больш высокую прыступку. Удар па варотах. Мокін і на месцы Кірыл Падабед пераможна. Зараз ускідвае левую руку ўгору. Яшчэ раз давайте паглядзім. У далёкі вугал Мокін цэліў. Ну, галоўнае, што побачыў момант удара. Яшчэ раз б'юць чыгуначнікі. На гэты раз ужо Максім Еўдакімаў. І зноў паўтор гэтага моманта. І зноў склаўся своечасова. Зрэагаваў Кірыл Падабед на гэты удар. Удар яшчэ адзін, і зноў Падабед. Тройчы выратоўвае сваю каманду галкіпер Дарожніка. І зноў паўтор. Сябры, мы з вами глядзім. Да. Это Павел Кніга правой ногой приклаўся Мокін. Но цяпер ужо без удара. Працягваецца, сябры, наша сустрэча. Да, хацеў я сказаць пра тое, што з гарадзенцамі можа Дарожнік яшчэ пазмагацца за 7-е месца. Сёння у Гародні УВД «Дынамо» спрачаецца з мініфутбольнай камандай «Мінск». І, канешне, можа у нас па выніках гэтага тура дыспазіцыя крышачку змяніцца. Ну, гэта будзе ад вынікаў залежыць, канешне, як вы разумееце. Ну і увогуле, канешне, гэты перанесены на сераду 26 сакавіка тур класнымі паядынкамі, в прынцыпе, вось распечваецца. Давайте просто узгадаем тое, як гэты самы наш 16-й тур сёння распачынаўся ў Брэсце. Мясцовая каманда «Меркурый» ГТК перагуляла аршанскі «Вітэн» з лікам 3-2. Все ж таки вырвала перамогу Івашка. А за кім перамога ў нашым паядынку застанецца, невядома пакуль што. Трэба крышачку пачакаць. Падае Івановскі, і гэта 4-й фол Дарожніка. Евген Дунаев не згодны, Валер Івашка не згодны. Аднак трэба, канешне, падпарадкавацца гэтаму рашэнню арбітраў. Ну і там спрачаецца ў сваю чаргу Александр Савінцаў з рэферы. З трэцім рэферы, наколькі я разумею, гэта Павел Акуліч, жодзінец.
Ну, вось гэты вербальны ціск, канешне, на сабе трэці арбітр больш за ўсіх, напэўна, прымае. Каля мяча Арчыўся Беспірадзе, гуляе ён на левы фланг. Асіноўскі на Кандратовіча. Асіноўскі, Кандратовіч, і яго тут Валерый Вашка ўсё ж такі апярэдзіў, да. Ну, вось больш што значыць дасведчанасць і вопыт. Зараз красамоўны выпадак, калі паспеў перакрыць вось гэты абвастраючы пас Валерый Вашка. Асіноўскі змяшчаецца ў цэнтр. У яго на спіне вісне сапернік, але ўсё ж такі здолеў на Максіма Нечаева зрабіць перадачу. Ось толькі Максім сам ад сябе, напэўна, не чакаў ось такой хібы. Закід, Скварчэўскі з мячом сустракаецца, разварочваецца, Кандратовіча не праходзіць. Ну, складана было у гэтым моманце, канешне, лідару Дарожніка штосьці прыдумаць у адзіночку. Максім Нечаев б'е па варотах, трапляе ў саперніка. Гэта вуглавы павінен быць, так і ёсць. Аксана Романчик, Ромка Мокін забівай. Вуглавы, і што тут? Ох, не хацелася б, каб яшчэ адзін галкіпер зараз траўму атрымаў. Давайте глядзець. Ну, тут можа быць штосьці там з пальцамі, да, няўдала з мячом сустрэўся, вось прымаючы яго Кірыл Падабед, нават не ведаю. Ну, мне падаецца, ці то за пах трымаецца, ці то вось за пальцы, за рукі зараз Кірыл Падабед. Ну, калі гэта, канешне, штосьці звязана вось з пальцамі рук, гэта, канешне, вельмі непрыемна. Ну, і калі пах таксама. Траўма цягліц, гэта, канешне, заўсёды вельмі непрыемна. Ну, можа Кірыл Падабед гэтую гульню працягваць у стылі фэрплэй. Зараз чыгуначнікі мяч саперніку аддаюць. Все нормально, ну і дзякуй Богу. 12 хвілін у нас з вами пройдзена ў другім тайме. Памыліўся крышачку Валеры Вашка. Мяч Дарожнік страчвае. Асіноўскі. Ну, ось Аксана Романчик, Алена Марцінкевич по-ранейшаму падтрымліваюць БЧ. Як можа быць яшчэ, да, і пішуць гэтыя дзяўчаты нашыя каментары ў трансляцыі. Дзякуй вялікі за тое, што падтрымліваеце свае улюбёныя каманды. У нас аут для БЧ. Закіды, удар па варотах моцны наносіць аўтар аднаго з галоў. Гэта Кірыл Асіноўскі. Мяч на нагу та лёг нармальна. Ну, вось прабіць, канешне, можна было больш дакладна. Ну, не атрымалася. Івашка наперад гуляе. Максім Нечаев, адзін доктар, Кандратовіч. Зноў Макс Нечаев. Ну, трэба, канешне, было згуляць на Здрубовіча. Запрашае ісці наперад галкіпер сваіх паплечнікаў. Беспірадзе, вось такі чарпачок на Нечаева. І Нечаев тут у гэтай сітуацыі ўжо распарадзіўся мячом. Ну, вы самі пабачылі як. Я тут ніякіх эпітэтаў, напэўна, не буду дадаваць. Все ж таки 340 у нас гледачоў. Класна, вельмі файна. Штурхае крышачку так у межах правілаў Беспірадзе Скварчэўскага, і гэта спрацоўвае. Асіноўскі на Кандратовіча. Кандратовіч, ну, занадта моцна, ўсё ж такі занадта моцна. Асіноўскі гэты мяч каціў туды налева, на левы край, у вугал пляцоўкі. Крышачку больш мякка. Трэба было гэта зрабіць. Удар па варотах! Вось гэта трохходоўка у нас атрымалася. Падабед, Арашкоў і Цярэшкаў і Грыцук. Ну, Грыцук, конечно, просто выбухнуў як з гарматы. Трэба было забіваць, не здолеў. Еўдакімаў разгарнуцца не даюць. Грыцук супраць яго грузінскі легіянер БЧ. Грыцук б'е здалёк і не трапляе ў створ. Ну, ўсё бачу. В прынцыпе, Міхаіл Здрубовіч, вопытны галкіпер, ён шмат, канешне, клубаў за сваю кар'еру змяніў. Вось гэта я дакладна ведаю. Ну, цяпер, атрымліваецца, знайшоў сябе ў Дарожніку. Да, дык вось, калі я
рассказывал вам про вынікі гульняў БЧ і дарожніку мінулым туры, то хацеў абмоўку зрабіць, што у сімвалічнай зборнай апынуўся вось па выніках гэтага самага мінулага тура галкіпер дарожніка Павел Швайба, наш слынны, ну просто, як кажуць, ветэранішча. Сёння яго ў заяўцы няма, сёння толькі Кірыл Падабед. І да, я сказаў, што сябе знайшоў у дарожніку Зрубович. Не, канешне, у БЧ ён сябе знайшоў, а у дарожніку Кірыл Падабед і Мікіта Канашыц. Паўла Швайбы сёння няма. Ну, Павел просто сапраўдная жывая легенда беларускага футзала. Па-іншаму і не скажаш. Людмила Шила, БЧ вперед. Ілля Казак. Напэўна, таксама футболіст нашага беларускага футзальнага першынства. Я такую выснову раблю, тому што ось Денис Мазны запытваецца ў чаце нашай трансляцыі, ці перабору яго папярэджанняў. Гэта фол. Гэта фол. Роман Мокін. 4-е папярэджанне БЧ. Ось зараз фіксуецца арбітрамі. Столькі ж у дарожніка аказаўся на паркеце Кірыл Арэшкаў. Ну і у нас, ну, такая, ведаеце, вельмі слізкая сітуацыя з гэтымі самымі фаламі. Яшчэ адна з каманд двойчы правілы парушыць, і тады 10-метровы. Па-іншаму дабл пенальці. Гэта класная магчымасць выйсці наперад. Да, трэба там скарыстаць ось такі рыштунак прыбіральніцкі, каб падлогу ад вільгаці прыбраць. Ну і гэта зараз уласнаручна зрабіў Дмітрий Свірыдэнка. Ну, напэўна, вельмі класны ён гаспадар. У сваёй кватэры любіць рабіць вось гэтыя самыя уборкі, што называецца. І так, сустрэча наша аднавілася. Мяч трапляе ў кнігу. Скваршэўскі. Аут на Дунаева гуляе. Грыцук. Разварочваецца Грыцук. І левай ногой Скваршэўскі не трапляе ў створ. І гэта яшчэ, мякка кажучы, не трапляе. Мяч там далёка пайшоў проста ад рамкі, якую зараз абараняе Міхаіл Зрубович. 14:40 у нас згуляна ў другім тайме. 1-1. Ну, вось спадзяванні я выказваў у канцы першай паловы, што каманды вось берагуць гэтыя галы на другі тайм. Ну, рэальнасць крышачку іншая нам зараз дэманструе. У другім тайме галоў мы не бачылі. Не, дарожнік яшчэ не забіваў другі. Это я адказваю на пытанне Бішопа. Ну, можа быць, там, можа быць, нейкія недарэчнасці у нас з графікай адбыліся. Нічога тут страшнага няма. Ой-ой-ой-ой! Вось так ужо на 5-й кропцы апынуўшыся, ўсё ж такі мяч выбівае Дмітрий Свірыдэнка як мага далей вось за бакавую лінію. Было зараз вельмі горача ў штрафной пляцоўцы дарожніка. Удар па варотах Павел Кніга наносіць, і будзе мяч уводзіць у гульню Кірыл Падабед. Укидывая далёка на чужую палову, аднак недакладна. Вельмі моцна. Скваршэўскі быў, конечно, не готовы да такога рыўка. Иван пишет, дарожник показывает характер уже не в первый раз. Ну, с такими опытными выканальниками, як Вячеслав. Не, Валерий Вашка, даруйте. Чамусьці хочется мне постоянно казаць Вячеслав Цвірко. Гэты футболіст, напэўна, у маім сэрцы застаўся назаўсёды. Валерий Вашка, Евген Дунай, Андрей Скваршэўскі. Конечно, гэта вопыт, дарожнік гэта вопыт і характар, як, ну, сведчання
гэтага самага вопыту, як яго адлюстраванне. Так што, Іван, тут нічога, напэўна, дзіўнага няма, і гэта сапраўды файна. Конаў з мячом сустракаецца, гуляе направа Себесквірадзе. Ну, пісьменна, зноў я камплімент кажу на адрас Дарожніка, гуляе гэтая каманда у абароне. У прынцыпе, калі б гамельчукі ў першай палове скарысталіся сваімі шансамі, мог быць лік ужо і 3-1, і 4-1. Мы памятаем, што была там штанга ў першай палове, у другой таксама Андрэй Скварчэўскі там, вы памятаеце, ўжо апусцелую браму павінен быў паразіць, аднак трапіў у слупок брамы. Карацей кажучы, да, з рэалізацыяй сёння ў чыгуначнікаў праблема, аднак гэта ўсё ж такі не робіць меншымі все тыя намаганні, якія прыклалі ў абароне Дарожнікі. Б'е Асіноўскі. Заблакаваны гэты стрэл сёмага нумара БЧ. Ну і цяпер ужо ўсё тут спакойна каля варот гомельскай дружыны. 16:37 згуляна. Наталья Виловчик, Артем Осмоловский, болеем за тебя, твоя тетя. Ну, вось такі вельмі милы каментар прыйшоў у чат нашай трансляцыі, і, канешне, Артему будзе вельмі прыемна. Конаў на Себесквірадзе, Конаў яшчэ раз на Грузіна. Ну, фактурныя гэтыя хлопцы, канешне, мяч яны умеюць прытрымаць і калі што разгарнуцца, улучшыць гэты момант. Ну, да, Конаў і Себесквірадзе, гэта, канешне, сапраўдныя такія гомельскія волаты. Зрубовіч, закід, Максім Нечаев. Ад яго мяч адлятае на нагу саперніка. Зноў Нечаев, зноў ён памыляецца. Какой характер все во вратаря летит. Написал карыстальник F99. Ну, может быть, гэта таксама адзнак характару, калі вось такое у нас адбываецца на паркеце, што 10 галкіпер выратоўвае, 10 шанцуе, 10 з усёй моцы, вось прыкладаючы ўсе мажлівыя і немажлівыя намаганні, вось у абароне так адпрацоўвае Дарожнік. Ну, мне падаецца, што вы F99 крышачку зусім тут занадта перабольшваеце, што датычыцца вось каманды Дарожнік. Ну, гэта вось такі мой сціплы погляд на гэтую сітуацыю. Грыцук біў зараз левай ногой з далёкай дыстанцыі, здалёк, ну і створ не трапіў. Ідзе ў нас усё да таго, што гэтая гульня скончыцца нічыйным зыходам. Не пускае туды бліжэй да сваёй штрафной пляцоўкі Себесквірадзе. Зараз вось футбаліст Дарожніка пад 18 нумарам, якраз такі Артем Осмоловскі гэта быў. Ну вось з другой спробы ўдалося там накаліць сітуацыю Себесквірадзе. Ну і балазе для Дарожніка, што удар па варотах не адбыўся. Себесквірадзе. Мяч все ж таки выйшаў там, да, за бакавую лінію. Гэта было нават мне вось майго каментатарскага месца бачна добра. Асмаловскі наперад, мяч да Грыцука не даходзіць. Асіноўскі пас не даходзіць да Себесквірадзе, і з мячом у руках урэшце рэшт Кірыл Падабед на Скварчэўскага. Скварчэўскі удар у бліжні вугал, не трапляе Андрэй. Яшчэ адзін момант не скарыстаў зараз лідар Дарожніка, і паўтор гэтага моманту. Ну да, тут, в прынцыпе, трэба было біць, таму ўжо Максім Нечаев вось гэтую траекторыю перадачы туды на далёкую штангу перакрываў. Ну вось трапіць трэба было ў бліжні вугал. Андрэй не трапіў. Такое таксама з ім здараецца. Павел Кніга
мяч да Мокіна прыходзіць, той не чакаў такога развіцця падзей, што ў нас зноў траўма. Не хочацца, конечно, каб так. И на Мокина, девчонки из банды, спасибо за поддержку. Писала. Да, Валеру Івашку зараз досталося, трымаецца ён за ногу, поднимается. Ну, зноў-таки там гульнявы момант, нават я не глядзеў у бок Валера, што ж там адбылося. Чаму ён апынуўся на паркеце, мяч закидывая наперад под обед, и передал он привитание Зрубовичу. И у нас полявы гулец, голкипер, з'является на паркете. Это Максим Евдокимов. Ризикує зараз Александр Савинцев. Чому бы не? Ну, ось хочется, может быть, у турнирной таблицы узняться выше за 6-е место. БЧ Евдокимов застаецца на паркете. Мяч атрымлівае ён зараз тут справа. Сибирскирадзе б'е, мяч трапляе ў галаву Валеру Івашку. Да, зноў-таки вось на амбразуру быццам бы кінуўся ветэран Дарожніка і адвёў пагрозу. Вось толькі мы казалі пра момант, калі там па назе трапілі Валеру Івашку, ось цяпер ён гэты гарматны выбух ад Аршыла Сибирскирадзе прыняў на сябе. Ну і такім чынам у нас тайм-аут бярэ Александр Савинцев. Тайм-аут скончаны, сябры, і зараз будзе аут для БЧ. Застаецца ўсяго толькі 25 секунд, каб вырваць перамогу у адной і ў іншай каманды. У БЧ галкіпер ганяла Максим Евдокимов. Прашу пра гэта памятаць. Сибирскирадзе на Евдокимова. Той б'е, і на мяч тут паспяваюць вырушыць і Івашка, і Евген Дунаев удвох. Ёсць у сілы ў гэтых хлапцоў, гэта файна. Закіду, і трэба забіваць, як жа зараз не трапляе Асіноўскі ў вароты. Вось гэта да, і цяпер ужо тайм-аут бярэ Валер Дасько за 11 секунд да заканчэння гульні. Но у нас павтор вось моманта. Трэба было, конечно, тут забивать другі гол БЧ. Вось скидывая мяч Кніга, і хто ж там на далёкай штанзе не трапіў створ. Там мяч нават у штангу пайшоў. Да, гэта было класна. Конечно, калі б ад грудзей Паўла Кнігі мяч зайшоў за лінію ворот, ну, ужо, я думаю, што не выратаваўся б Дарожнік. Ну, а так, яшчэ ёсць 11 секунд. Александр Черно-Белый пишет в чате нашей трансляции: Ивашка киборг, помноженный на вечность. Вот такое поведомление с иронией, с юмором. Ну, я маю на увазе, конечно, добрую иронию и добрый юмор. Виктор Чекан, Витен тоже продул. Ну так, про гэта ўжо я казаў на працягу нашай сустрэчы, ў нашым эфіры. Не все паведамленні зачитываю, сябры, вы тут зносіцеся. Гэта файна, гэта здорово. У нас 400 амаль што гледачоў глядзяць вось гэтыя апошнія імгненні нашага паядынка. Зрубович стартуе. Не стартуе, все ж таки застаецца ў воротах. Мяч перахапілі футбалісты БЧ. І ўсё, на гэтым, да, галоўнае, каб з Валером Івашкам ўсё было добра.
не было там фолу, і Івашку зноў дасталася. Ну, ведаеце, ён сапраўды, як напісаў, вельмі правільна. Івашка, кіборг памножаны на вечнасць. Ну, зараз зноў такі балюча Валеру Івашку, супрацоўнік да яго падыходзіць. Валер мужны чалавек, ён узнімаецца на ногі. Ён зараз, канешне, будзе з арбітрамі спрачацца, но у нас вынік гэтай гульні 1-1. Нагадваю, 9-я хвіліна стала шчаслівай для Кірыла Асіноўскага. На 12-й Кірыл Арэшкаў зрабіў лік 1-1, і ён такім у нас застаўся да канца гульні. Такім чынам, пасля 18 згуляных матчаў у БЧ 28 балаў, у Дарожніка 25. Андрей Леня быў у прамым эфіры на YouTube-канале БАМФ. Усяго добрага, сябры, дзякуй за ўвагу.